Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, чарговы эфір і чарговы эфір упершыню у новым годзе. З намі наш спікер, рэгулярныя праграмы раз на 2 тыдні з гісторыкам, маяністам, кандыдатам гістарычных навук Яўгенам Красуліным. Добрый дзень, спадар Яўген, с надышоўшым вас. Добрый, вас таксама. Это так как-то так вельмі сур'ёзна, говорит. Ну что ж, все ж таки кандыдат гістарычных навук, няма часу на всякие жартачки. Такие чаканні ад году, что папярэдне можа падацца такой лайтовой версіі того, что нас такая. А что вам дае подставы вот так вот пессімістычна глядзець у будучыню? Ты назіранні і ты змены, якія адбываюцца з людзьмі і іхнім успрыяццем наваколля. Тут, канешне, шмат тэмаў можна ўзняць у гэтым годзе для абмеркавання. Ну, вы записываете, каб не забыцца, а то потым вот будем думаць, якую тут... Гэта нам нагадаюць абавязкова. Пачынаючы з эканамічных праблемаў у Іране і завяршаючы тым, што нам рыхтуе пан Трамп у сваёй краінцы. Ну, да пана Трампа мы ўсё ж таки пакуль што не будзем дабірацца, паглядзім, як яно ўсё пойдзе. Давайте мы да іншага. Тут вот апошнім часам я чуў такія і чытаў папярэджанні як з боку спецслужбаў, да прыкладу Літвы найперш, так і з боку адпаведных службаў у Польшчы, што на тэрыторыях вось гэтых краінаў увогуле за мяжой актывізаваліся, ну, расійскія, гэта зразумела, але і спецслужбы лукашэнкаўскія. І што яны актывізаваліся не для там, умоўна кажучы, там збору нейкай інфармацыі, а для таго, каб дастаць, як яны кажуць, як кажа Лукашенко, апанентаў улады, нейкім чынам, можа быць, ім нашкодзіць. Вот не адзін раз мы апошнім часам абмяркоўвалі з тым жа самым Паўлам Латушкам, што шмат пагрозаў ідзе ў бок супрацоўнікаў НАУ, супраць была заведзена нават крымінальная справа, па якой ён з'яўляецца сведкам, і гэта пагрозы нанясення, там забойства і гэтак далей. Так вось гэтая сітуацыя, калі рэжым аўтарытарны, таталітарны спрабуе сваіх апанентаў дастаць за мяжой, яны з'ехалі, яны там, ну, можа быць, нейкую там палітычную грамадскую актыўнасць і вядуць за мяжой, але яны ўжо далёка, час прайшоў, рэжым умацаваўся, але ўсё адно спрабуе іх дастаць. Наколькі это новая з'ява ў гісторыі чалавецтва? Ведаеце, адразу столькі хочацца адказаў даць на ваше шматграннае пытанне. Гэта, ну, пачынаючы ад таго, што і рэжым, я б не казаў, што умацаваўся. Слухайце, ну як можна казаць пра умацаванне рэжыму, калі ён сам прызнае, што не кантралюе сваю тэрыторыю, і што там прахадны двор проста, і любы можа ісці і рабіць усё, што пажадае на гэтай тэрыторыі. Потым зноўку вось ёсць такі пісьменнік цудоўны Волі Шоенка, ён нігерыец, лаўрэат Нобелеўскай прэміі па літаратуры. Ён неяк вылучыў тэорыю тыгрыцюду, што тыгр не распавядае, што ён будзе скакаць, ён скоча. Вось супакоівае той момант, што кажуць, вось мы там нанесем вам цяжкія цялесныя і гэтак далей. Справа гэта не самае простае дзеянне за межамі сваёй краіны, сіламі нават сваіх там падрыхтаваных спецслужбаў. Гэта заўжды было звязана з вялікімі праблемамі ў пляне падрыхтоўкі агентаў, у пляне ажыццяўлення місіяў, і далёка не заўжды нават у моцных спецслужбаў атрымлівалася тое, што яны задумалі. А так, канешне, дзеянні, у тым ліку сілавыя, супраць сваіх апанентаў за мяжой. Зноўку тут можна не пагадзіцца, што там ад дэмакратычных сілаў, якія з'ехалі за мяжу Беларусі, нічога не залежыць. Ну, калі б нічога не залежала, не была б такая барацьба супраць гэтых дэмакратычных сілаў. Прычым заўважым не толькі вось праз пагрозы, але і праз, ну, такую, як цяпер модна казаць, гібрыдную дзейнасць у сацыяльных медыа, праз сродкі масавай інфармацыі, у тым ліку незалежныя,
закидываются какие-нибудь там темы, связанные со скандалами реальными ці придуманными. Гэта ўсё развіваецца, там развіваюцца абмеркаванні, праз гэтае абмеркаванне даносяцца вельмі актыўна, навязліва тэмы там пра несумленнасць дэмакратычных сілаў, пра тое, што яны нічога не могуць, а калі і могуць, то гэта толькі на шкоду Беларусі і беларусам і гэтак далей. Таксама не самыя бяспечныя, скажем так, закіды, бо гэта у тым ліку можа быць разлічана на псіхічна неустойлівых людзей, якія не толькі могуць там распаўсюджваць гэта зноўку на форумах, там у пабліках, у сацыяльных медыях і так далей, а якія ў нейкі момант могуць узяцца за зброю і пайсці здзейсніць які-небудзь вось гэты гвалтоўны акт. Ну, памятаем, так, усе ж чыталі трох мушкецёраў, ці хаця б глядзелі фільм савецкі, там, дзе Міледзі настройвае супраць свайго палітычнага ворага свайго шахоўніка. І той здзейсняе забойства у выніку. Дарэчы, гэта такая тэмка, якая, ну, яшчэ, скажем так, чакае свайго даследавання глыбокага. Вось. А зноўку, вяртаючыся да гісторыі гэтай справы, ну, занадта спакусліва і заманліва вырашыць свае праблемы праз ліквідацыю свайго апанента, нават калі ён знаходзіцца за мяжой. Прычым яшчэ з антычнасці. Вось у Афінах Алківіада некалькі разоў спрабавалі забіць ягоныя вонкавыя ворагі дзеля таго, каб вырашыць свае праблемы. Зноўку, ну, усе ведаюць такое слово асасіны, магчыма, якія ў сярэднявеччы на Блізкім Усходзе дзейнічалі, там нават такія моцныя палітыкі, ваяры, як Салах-ад-Дзін, вельмі страшыліся гэтых людзей і замахаў з іхняга боку. Но з больш свежых справаў і такіх, ну, даволі паказальных. Гэта справа герцага Энгіенскага. Мала хто ўжо, канешне, памятае, гэта эпоха напалеонаўскіх войнаў, калі па загаду Напалеона Банапарта быў скрадзены з тэрыторыі адной з нямецкіх дзяржаў тагачасных герцаг Энгіенскі, сын прынца Кандэ, аднаго з, дакладней, унук на той момант прынца Кандэ, які удзельнічаў у войнах супраць Напалеона. Вось гэтых войнах, якія вялі яшчэ французскія апаненты французскай рэвалюцыі. Ён адышоў ад справаў, жыў у замку, там у яго жанчына была улюбёная. Вось гэтую жанчыну прымусілі напісаць ліст, што быццам бы там яна ў небяспецы, трэба яе выратаваць. Герцаг Энгіенскі прыехаў на мяжу з Францыі, і там яго скралі. Даставілі ў Парыж і праз некаторы час расстралялі. Вось гэта была вельмі гучная гісторыя, і цікава, там быў такі персанаж Талейран, вядомы персанаж у гісторыі. Яго падчас клічуць бацькам хлусні, бо ён вельмі актыўна гэта выкарыстоўваў, і на прыкладзе гэтага вось кейсу з герцагам Энгіенскім добра бачна, як хлусня працавала на яго. Ён быў фактычна ініцыятарам гэтага выкрадання і забойства, але потым, калі рэжым Напалеона паў, ён здолеў пераканаць бацьку гэтага герцага Энгіенскага, што насамрэч ён рабіў усё, каб выратаваць гэтага герцага. І Талейрану прыпісалі фразу, што выкраданне і забойства герцага гэта горш, чым злачынства, гэта дурасць. Ну, там замест дурасці было выкарыстана іншае слово, там можна памылка гэта перакласці, но па сутнасці гэта дурасць. Бо сапраўды гэтае забойства, яно прывяло да росту ненавісці, непрыяцця Напалеона і ягонага рэжыму ў Еўропе і ўтварэння кааліцыі супраць Напалеона. Канешне, там усё роўна былі свае праблемкі, но у выніку Напалеон, у тым ліку гэтым забойствам, настроіў супраць сябе палітыкаў Еўропы, што і прывяло яго ў выніку да гібеля, у тым ліку прывяло. Так што сапраўды такія дзеянні гэта, ну, не проста злачынствы, гэта яшчэ і памылкі, якія бумерангам вяртаюцца да іхніх арганізатараў. І вось тут зноўку можна перайсці да больш блізкіх да нас часоў,
но я думаю, у вас ёсць пытанне, якое падвядзе нас пад гэта. Ну калі да блізкіх часоў, вось вы пачалі так бы свой спіч с ну троху аспрэчваннем майго тэзісу, што маўляў, ну калі б не баяліся, то не пераследавалі б нават тых, хто за мяжой знаходіцца. Але давайте вось возьмем прыклад таксама даўні, але тым не менш Троцкі. 40-й год, забіты ў Мексіцы у жніўні 40-го года, ужо дзядуля, ніякай пагрозы для Сталіна, для савецкага камуністычнага рэжыма не прадстаўляе. Адправілі чалавека з ледарубам, каб той яго забіў. Вот сэнс. Ось, дарэчы, цудоўная тэма, канечне, ну, цудоўная такая умоўна. Забойства Троцкага, якая у тым ліку ілюструе складанасць ажыццяўлення такой аперацыі. Было ж некалькі замахаў, не надта ўдалых, дакладней зусім не ўдалых, пакуль не падрыхтавалі даволі дасканала групу вось гэтых ліквідатараў разам з Рамонам Меркаторам, які ажыццявіў забойства ў выніку. Бо дзеля таго, каб здзейсніць вось такую акцыю, трэба дасканала валодаць мовай той краіны, дзе гэта ажыццяўляецца, культурай, сувязямі і гэтак далей. Быць фактычна ўпісаным і легалізаваным у гэтым жыцці. І вось, дарэчы, праз арганізацыю гэтага забойства нараджаецца і савецкая лацінаамерыканістыка. Ось тыя, хто быў задзейснены ў гэтай акцыі, потым зрабіліся фактычна першымі лацінаамерыканістамі Савецкага Саюзу. Ад іх і пачынаецца вывучэнне гэтага рэгіёну. А чаму Сталін зрабіў гэта, вось як вы кажаце, са старым Троцкім? Могуць быць розныя матывацыі. Ну, па-першае, гэта помста. Помста даволі часта з'яўляецца матыватарам вось пры такіх акцыях. Усе мы памятаем зноўку смерць былога афіцэра ФСБ Літвіненкі. Памятаеце, як пакутліва вось перад камерамі, тэлекамерамі ён паміраў у лёнданскай клініцы, і фактычна гэта было публічнае пакаранне. Пуцінскі рэжым такім чынам паказваў, што будзе вось тымі, хто здрадзіў яму і хто працягвае зноўку барацьбу супраць яго за мяжой. Троцкі таксама нельга казаць, што адышоў ад справаў. Ён усё ж такі быў фігурай сімвалічнай, асабліва для замежнікаў. Канечне, за мяжой падзеі рэвалюцыі 17-го году у першую чаргу ў той час атаясамляліся з Троцкім і толькі ў другую чаргу з Ленінам. Ну, а Сталін там увогуле быў на далёкіх плянах. І таму Троцкі, канечне, быў вельмі сімвалічнай фігурай, і ягоная ліквідацыя, яна вось давала Сталіну і гэтае адчуванне, што ёсць забіты, гэта прастытутка Троцкі, як яго Ленін падчас называў, ён нарэшце не існуе. Ну і плюс няма вось гэтага сімвалю. Хаця насамрэч наўрад Сталіну гэтая акцыя прынесла хоць нейкія сімпатыі за мяжой. Зноўку прыгадваем выраз, што забойства, выкраданне і забойства герцага Энгіенскага гэта больш, чым злачынства, гэта дурасць. Вось тут таксама было нешта такое. Хоць зноўку вялікага сэнсу і вялікай карысці для Сталіна, акрамя вось здавальнення сваіх пачуццяў, не было. Ну і зноўку такія матывацыі вельмі частыя. Памятаеце, быў такі пісьменнік балгарскі Георгій Маркаў. Магчыма, не памятаюць, хто гэта нашы гледачы, но, можа, чулі пра мастацкі фільм «Укол парасонікам» з П'ерам Рышарам у галоўнай ролі, дзе ён грае такога забойцу, вось, найміта. Гэта па матывах забойства, якое было здзейснена ў 78 годзе, хутчэй за ўсё, спецслужбамі сацыялістычнай Балгарыі. А Георгій Маркаў быў пісьменнікам, дысідэнтам, вельмі апантаным крытыкам Тодара Жыўкава, тагачаснага лідара Балгарыі і вялікага сябра савецкага народу. Вось, і забойства было сімвалічна здзейснена 7 верасня 78 года. 7 верасня гэта дзень народзінаў Жыўкава. Вось такі падарунак. І тут жа паралелі напрошваюцца з забойствам Ганны Паліткоўскай, расійскай журналісткі, якая была застрэлена 7 кастрычніка.
у дзень народзінаў Владимира Путина. Так што вось, калі мы кажам пра такія аперацыі і аўтарытарныя рэжымы, якія стаяць за імі, помста даволі часта з'яўляецца істотным матывуючым вось такім пачуццем, якое штурхае да гэтай акцыі. Ну і плюс усё ж такі ліквідацыя пагрозы магчымай, якая заключана вось у гэтых персаналіях, у гэтых сілах, якія яны прадстаўляюць за мяжой. Мгм. Лейба Бранштейн піша: Троцкі ніколі не адыходзіў ад спраў, сведчу дакладна. Лейба, ну сведчыць могуць толькі сведкі. Я нешта вельмі сумняюся, што вы былі паплечнікам спадара Льва Троцкага. Гэта якраз той, хто, скажем так, з нябёсаў да нас звяртаецца, ось, прыгадваючы свой псевданім Троцкі у гэтым сваім коменце. Так што мала лі, у гэтым свеце шмат чаго нам невядома. Ну да, горцы яны паміж намі, думканы Маклейна. Але ўсё ж таки атрымліваецца, што вельмі часта вот менавіта жаданне такой помсты, выключна помстлівасць з'яўляецца рухавіком здзяйснення такіх вось злачынстваў за мяжой. Чысцяком так, калі гэта ажыццяўляецца супраць дысідэнтаў, палітычных апанентаў. Вось можна прывесці яшчэ адзін кейс, адзін з самых вядомых з гэтай серыі, гэта аперацыя «Кандор». Гэта сумесная аперацыя спецслужбаў шэрагу аўтарытарных рэжымаў Паўднёвай Амерыкі, 70-е, пачатак 80-х гадоў 20-го стагоддзя. Пік прыпадае на другую палову 70-х гадоў і на сярэдзіну 70-х, калі забіваліся былыя апаненты, актуальныя апаненты, імігранты, дысідэнты, журналісты, інтэлектуалы, у якіх рэжымы аўтарытарныя бачылі і пагрозу, і бачылі, скажем так, ну, вось гэтых былых крыўдзіцеляў. Вось тут, напрыклад, забойства такога Карлеса Пратца. Карлес Пратц вельмі цікавы чалавек, цікавы персанаж гістарычны. Гэта вайсковец, чылійскі вайсковец. Ён быў соратнікам Альенде Сальвадора, сацыяліста, прэзідэнта Чылі на пачатку 70-х гадоў 20-го стагоддзя. Пратц быў начальнікам і сябрам Аўгуста Піначэта. І Пратц быў галоўнакамандуючым, ён некалькі пасадаў займаў. Ён быў у тым ліку галоўнакамандуючым чылійскімі ўзброенымі сіламі. І ён катэгарычна выступаў супраць таго, каб армію ўцягвалі ў палітыку. Вось, уласна кажучы, армія не можа быць увогуле суб'ектам палітыкі. Гэта зноўку яшчэ з Рыма старажытнага вядзецца. Там легіёны не маглі, не мелі права ўваходзіць у Рым узброенымі. І гэтак жа сама, як і военачальнікі. Яны мусілі раззброіцца, зняць сваю уніформу і толькі тады ісці ў Рым. Бо Рым – гэта ўжо горад, дзе дзейнічае цывільная палітыка, куды вайскоўцам няма хады. Пратц цвёрда прытрымліваўся вось гэтай канцэпцыі, прычым ён у гэтым пляне ў першую чаргу процістаяў Сальвадору Альенде. Той таксама не быў такім цудоўненькім, беленькім, пахнатенькім коцікам. Ён вельмі хацеў выкарыстоўваць армію, асабліва пад канец свайго кіраўніцтва і свайго жыцця, адпаведна, супраць сваіх ворагаў. Пратц насмерць стаяў супраць гэтага. Як высветлілася, сапраўды насмерць. І ў выніку Альенде не вытрымаў і адправіў Пратца ў адстаўку, замяніўшы яго Піначэтам. А Піначэт, як мы ведаем, быў вялікім аматарам прыходу вайскоўцаў у палітыку. Вынікі Альенде пабачыў вельмі хутка, мы іх дагэтуль ва ўпор не бачым, но гэта не змяняе сутнасці, гэтыя вынікі былі. Армія ў палітыцы – гэта страшная справа. Вось, і калі Піначэт прыйшоў да ўлады, ён адной з першых сваіх аперацыяў за мяжой зрабіў забойства Пратца.
і гэтае забойство было здзейснена, ягоную машыну падарвалі. І вось з аднаго боку, канечне, гэта помста можа быць. А з іншага боку, гэта ўсё ж такі апасенне, што такая фігура папулярная ў краіне, як Прац, ён можа у выніку мабілізаваць сілы, рэсурсы і з'явіцца ў якасці замены альтэрнатывы гэтаму рэжыму. Вось цяпер, калі мы будзем казаць пра нашыя часы, вось літаральна нашы дні, гэты тыдзень, ён, не сказаць, што гэта ўсё на нашым на гэтым тыдні пачалося, на мінулым пачалося. Венесуэла. 10-го, дарэчы, гэта паслязаўтра, мусіць адбыцца інаўгурацыя Мадуры, якога быццам бы абралі ў ліпені мінулага году на пасаду прэзідэнта. Вы ведаеце, што там вялікія пытанні, дакладней нават не пытанні, як і ў нас у 2020 годзе. Апазіцыя атрымала вынікі з 80% машын для галасавання электронных з участкаў. Па гэтых дадзеных бачна вельмі добра, што Мадура прайграў. Вось, і Эдмундо Гонсалес, які быў вось гэтым самым чэлленджерам, апазіцыйным кандыдатам на гэтых выбарах. Ён цяпер прызнаны шэрагам краінаў прэзідэнтам-электам. І вось Мадура і ўлады Венесуэлы цяперашнія абвесцілі $100,000 узнагароды таму, хто распавядзе ім пра месцазнаходжанне Гонсалеса, дзеля таго, каб яго захапіць ці там забіць. Гэта не агалошваецца ў абвестцы. І больш за тое, ягонага зяця, вось учора Гонсалес напісаў, што ягонага зяця выкралі ў Каракасе, што, дарэчы, паказвае, што не толькі людзі, якія за мяжой знаходзяцца пад небяспекай, гэта іхнія родзічы і блізкія, якія знаходзяцца ў краіне. Вось, і тут бачна і помста, і страх перад будучыняй, у першую чаргу, у дзеяннях гэтага самага рэжыму Мадура. Што Гонсалес, ён у вачах шмат каго з'яўляецца легітымным прэзідэнтам Венесуэлы, і ён, скажем так, рэальная пагроза для рэжыму, як, уласна кажучы, і лідары дэмакратычных сілаў Беларусі. Шэраг краін прызнае тую ж Ціхановскую законна абранай прэзідэнткай Беларусі, і зноўку сустрэчы на вышэйшых узроўнях у розных краінах, запрашэнне на высокія канферэнцыі, абмеркаванне будучыні і рэгіёну і краіны менавіта з Ціхановскай, а не з Лукашэнкам. Ось як ён пішом лезе там у гэтыя мірныя перамовы з Украінай, а яго ўсё адпіхваюць. А Ціхановскую запрашаюць на гэтыя канферэнцыі. Не на мірныя перамовы, яшчэ пад пытаннем увогуле іх не факт. Вось, но яна якраз задзейснена вось у гэтым фармаванні будучыні Беларусі і рэгіёну ўсходняй Еўропы. І такім чынам нельга зноўку, вяртаючыся вось да вашага першага пытання, казаць, што дэмакратычныя сілы такія ўжо не геглыя, нікому не усім бяспечныя у першую чаргу рэжыму. Не, пагроза вялікая, і гэта зноўку выклікае вось гэтую небяспеку рэакцыі з боку рэжыму у сваю чаргу. Дарэчы, мы так, безумоўна, неяк так сканцэнтраваліся на тэме помсты праз некае забойства там ці яшчэ што-небудзь, але калі глядзець падзеянні рэжыма, то да забойстваў пакуль, дзякуй Богу, не дайшло, і спадзяюся, што не дойдзе, але помста ідзе і ў іншых накірунках. Маецца на ўвазе і спробы канфіскаваць маёмасць нейкую, якая засталася у людзей, якіх рэжым лічыць сваімі ворагамі і панавешаў розных крыміналак на іх. Гэтаксама пераслед сваякоў, якія застаюцца ў Беларусі. Памятаем тую сітуацыю з тым же самым сынам Лябедзькі ці з братам Латушкі, і гэта не адзінкавыя прыклады. Вот гэты накірунак, наколькі гэта новае слово ў пераследзе апанентаў, якія з'ехалі за мяжу? Канфіскацыя маёмасці – гэта заўжды быў той інструмент, які выкарыстоўваўся супраць апанентаў улады.
Тая ж сям'я герцага Энгіенскага, ён прадстаўляў род прынцаў Кандэ. Гэта адна з малодшых галінаў роду бурбонаў, каралеўскага роду. У іх жа былі канфіскаваныя ўсе іх замкі, уся іхняя маёмасць. І гэта зноўку гэта інструмент ціску і псіхалагічнага ціску і эканамічнага ціску на сваіх апанентаў. Практычна заўжды, калі ўзнікае ўнутраны канфлікт, узнікаюць і такія тэмы, як канфіскацыя маёмасці сваіх апанентаў. Тая ж вайна у Мексіцы 60-е гады 19 стагоддзя. Вельмі цікавая, дарэчы, сітуацыя, вельмі цікавая гісторыя, калі Напалеон III, імператор французскі, хацеў пабудаваць лацінскі свет. Ёсць там свет англасаксонскі, свет славянскі. Ён хацеў пабудаваць свет лацінскі, канешне, з Францыі ў цэнтры. Адсюль, дарэчы, і тэрмін Лацінская Амерыка з'яўляецца вось гэтай ягонай канцэпцыяй, што была Гішпанская Амерыка, гэта частка лацінскага свету, і, адпаведна, мусіць, ну, скажем так, канцэнтравацца вакол Францыі. Ён хацеў пачаць ажыццяўленне сваіх напалеонаўскіх ідэяў з таго, што усталяваў у Мексіцы, здзейсніў інтэрвенцыю і усталяваў там манархію, мексіканскую імперыю, ужо другую ў гісторыі Мексіцы, паставіўшы Максіміліяна Габсбурга на пасад мексіканскі. І гэта, канешне, ўсё ішло на фоне грамадзянскага канфлікту паміж лібераламі і кансерватарамі мексіканскімі. І ў гэтым канфлікце вельмі актыўна быў проста загад, гэтак званы чорны загад, расстрэл на месцы палонных апанентаў і канфіскацыя іхняй маёмасці, калі яна, канешне, знаходзілася на тэрыторыі, якую кантралявалі ворагі. Калі казаць пра нашы часы, зноўку, ну, прыгадваем сітуацыю 20-го стагоддзя, калі прыходзілі бальшавікі, ну, вось тыя ж краіны Балтыі, так? У 39-40 годзе, калі адбылася анексія Савецкім Саюзам гэтых тэрыторыяў, была канфіскавана маёмасць людзей, а пасля падзення Савецкага Саюзу і аднаўлення незалежнасці закон аб рэстытуцыі, і гэтая маёмасць цяпер вяртаецца папярэднім уладальнікам. Вось у нас па сямейнай легендзе у маіх продкаў было 7 даходных дамоў у Вільні. Калі я распавёў аднаму тагачаснаму мэру Вільні, у яго так вочкі заблішчэлі. Давай знойдзем. Но яму кажу, спакойна, гэта толькі легенда, і шукаць тут нічога не варта, бо бессэнсоўна. Вось, но тым не менш, вось гэтая маёмасць уся вяртаецца, і я думаю, з той маёмасцю, якую цяпер канфіскуюць у Беларусі, будзе тая ж гісторыя. Вось тыя людзі, якія цяпер набываюць канфіскаваную маёмасць, яны, уласна кажучы, падстаўляюць сябе пад вялікую небяспеку, бо зноўку, ну я як гісторык кажу, няма вечных рэжымаў. Гэты рэжым скончыцца, прычым хутчэй рана, чым позна. І тады, уласна кажучы, тут я не думаю, што на нейкія сентыменты, там, апеляцыю, што мы, скажем так, добрасумленныя набыўцы, пакупнікі гэтай маёмасці не будуць звяртаць увагу, проста гэтую маёмасць вернуць папярэднім законным уладарам, і, я думаю, будзе яшчэ і кампенсацыя за карыстанне гэтай маёмасцю, так што тут я б на месцы рыэлтараў бы апасаўся мець справу з гэтай маёмасцю, а тым больш пакупнікам я б вельмі не раіў з ёй звязвацца. Вось, но тым не менш, гэты інструмент выкарыстоўваецца і будзе выкарыстоўвацца далей супраць апанентаў дзеля таго, каб у першую чаргу дэматываваць, дзеля таго, каб, скажем так, выклікаць страх, каб адмовіцца ад якіх-небудзь радыкальных там дзеянняў, заяваў і гэтак далей. І тое ж самае, канешне, тычыцца і стасункаў рэжыму з тымі людзьмі, роднымі, блізкімі палітычных апанентаў, якія апынуліся за мяжой.
Ну, уласна кажучы, рэжым тут адкрытым тэкстам казаў: я адыграюся на вашых родзічах. І няма ніякага сумнення, што ён, уласна кажучы, будзе гэта выкарыстоўваць. Зноўку вось прыклад і Арцёма Лебедзькі, які вы прыгадалі, і іншыя прыклады тут відавочны. І гэта зноўку наўрад ці спыніцца, рэжым будзе хапацца за любыя магчымасці, любыя саломінкі, каб там дэматываваць сваіх апанентаў, каб зноўку знізіць іхнюю дзейнасць, актыўнасць за мяжой і таму падобна. Наколькі гэта будзе эфектыўным, у некаторых выпадках будзе магчыма. Но ў цэлым я тут зноўку адсылаю да вось гэтага выразу Антуана де ля Мёрта, не Мёрда, а Мёрта, наконт таго, што забойства герцага Энгіенскага гэта горш, чым злачынства, гэта дурасць. Яны такім чынам толькі псуюць сваю карму. Вось калі нават далёка не лезці ў гісторыю, а ўзяць толькі, скажем, навейшую гісторыю, то есть атрымліваецца вось гэтую традыцыю пераследа сваіх апанентаў гэтых рэжымаў, якія дзейнічаюць у краіне за мяжой, вот перацягнулі, умоўна кажучы, з Савецкага Саюзу, вот адтуль, і, скажем, вот Расійская Федэрацыя сабе, ну і лукашэнкаўская таксама рэжым сабе. Гэта адбылося чаму? Таму што, ну, гэта как бы традыцыі любога рэжыма, любой улады, ці таму, што ў дадзеным выпадку, калі пераходзілі ад аднаго, там, скажем, вот пасля развала Савецкага Саюза, не была праведзена, умоўна кажучы, праца над памылкамі, люстрацыя, ну і ўсе адпаведныя дзеянні, якія неабходныя у такіх выпадках. Ну так, пытанне, як то і не дзіўна, вельмі складана. Безумоўна, традыцыя ідзе з савецкіх часоў. Праўда, за савецкім часам, я б казаў, больш так, не казаць далікатна, элегантна дзейнічалі. Вось забойства Георгія Маркова, забойца, так і не быў знойдзены. І каб не, уласна кажучы, ну не тое, што выпадковасць, а сварка ўнутры савецкіх спецслужбаў, тады б не былі раскрытыя і забойствы, напрыклад, Степана Бандеры. Степан Бандера быў забіты ў 59 годзе. За 2 гады быў забіты ягоны паплечнік, гэта як Леў Рэбет, яго клікалі, таксама дзеяч арганізацыі АУН, арганізацыі украінскіх нацыяналістаў. Забойца быў адзін і той жа, малады чалавек, дарэчы, і, дарэчы, ягоныя бацькі былі актывістамі вось гэтага нацыянальнага украінскага руху. Яго клікалі, ці клічуць, ён, магчыма, жывы яшчэ, Богдан Сташынскі. Вось. І ён правёў гэтыя аперацыі так, што там была атрута і, уласна кажучы, фізычныя траўмы. Вось, так, што яго не злавілі. Но потым ён ажаніўся з немкай з усходняй Нямецчыны. Гэта вельмі не спадабалася ягонаму начальству у Маскве. І яму далі зразумець, што ён мусіць вярнуцца ў Саюз і больш ніколі не паедзе за мяжу. У сваю чаргу гэта вельмі не спадабалася самому гэтаму Сташынскаму, і ён вырашыў не вяртацца. Ён здаўся заходняй нямецкай паліцыі. І вось тут зноўку тая тэма, якую мы з вами разглядалі ў мінулы раз. Што істотней, пакараць злачынцу ці высветліць праўду? Вельмі часта у правасуддзі абіраюць менавіта другое. Высветліць праўду. І за гэта даюць пэўныя гарантыі таму, хто здзейсніў злачынства. Вось Сташэўскаму гэтыя гарантыі былі дадзены. Ён распавёў усё, як ён забіваў, якім чынам, як гэта было арганізавана, па чыім загадзе. А за гэта ён трапіў пад праграму па абароне сведкаў,
яму змянілі дакументы, хутчэй за ўсё змянілі знешнасць. І вось з таго часу 60-х гадоў 20-го стагоддзя ягоныя сліды губляюцца, невядома дзе ён, вось як далейшае жыццё ягонае склалася. Вось у нашыя часы ўсё адбываецца куды больш груба, нягледзячы вось на гэтую пераемнасць, так, пачынаючы з забойства Зелімхана Яндарбіева, гэта 2004 год, калі я не памыляюся. Вось, ну там усе былі ў шоку, што як гэта было зроблена. Гэта ж дылетанты, хаця, падаецца, там былі прафесійныя супрацоўнікі гэтых расійскіх спецслужбаў. Вось, ну гэта было нараз высветлена. Іх арыштавалі, ім далі пажыццёвыя тэрміны у Катары, но потым Катар іх выдаў Расія і іх тут жа адпусцілі. Хаця гэта зноўку это парушэнне ўсіх дамоўленасцей, усіх нормаў юрыдычных. Вось, ну і ў далейшым таксама вось забойства Зелімхана Хангашвілі, тое, што у нас вось недавно ўсплывала, так, у сувязі з гэтым абменам, вялікім абменам паміж Расіяй і заходнімі краінамі, у першую чаргу з Злучанымі Штатамі Амерыкі. Калі забойцу Хангашвілі Красікава выдалі, нягледзячы на тое, што гэта выклікала вялікія пратэсты. Ну і зноўку памятаем, што там Рыка Крыгер быў задзейснены, нямецкі грамадзянін з вельмі таямнічай гісторыяй траплення ў Беларусь, дзе яму і вынеслі смяротны прысуд, што, уласна кажучы, усіх падвяло да думкі, што Крыгера проста выкарысталі і зноўку ў Беларусь яго перадалі з Расіі дзеля таго, каб драматызаваць, падвысіць стаўкі вось у гэтым гандлі паміж Расіяй і Захадам, што, маўляў, не аддадзіце нашага забойцу Красікава, мы заб'ем вашага грамадзяніна. І паглядзім, як вы будзеце пасля гэтага выглядаць. Вось. І калі казаць пра вось гэта другое, скажем так, другую складаючую пытанне, ці можна было пазбегнуць гэтага ўсяго, калі была праведзена ілюстрацыя, калі б, напрыклад, прайшлі судовыя працэсы, нават там Мінабстэнце, якія б асуджалі і камуністычны рэжым, і асуджалі вось гэтыя акцыі гвалтоўныя. Гэта б, канечне, выхавала ў грамадстве пэўную ступень непрыяцця падобных акцыяў. Ну, уласна кажучы, гэта б сведчыла пра тое, што рэжым не аўтарытарны, а дэмакратычны. Тут не ўзнікала бы ўвогуле саміх падставаў для такіх акцый. Хоць зноўку, вяртаючыся да складанасці пытання, мы ж, уласна кажучы, бачым, што і краіны дэмакратычныя прыбягаюць да такіх сродкаў. Ну, зноўку, аперацыя «Кандор», яна праводзілася не толькі аўтарытарнымі рэжымамі Лацінскай Амерыкі, яна там судзенне было і з боку амерыканцаў. І лічыцца, што адным з такіх, ну не тое што ідэолагаў, но прапанентаў гэтай аперацыі «Кандор» быў ніхто іншы, як Генры Кісінджэр, які вось толькі паўгады як памёр. І зноўку прыгадаем Ізраіль. І як Ізраіль дзейнічаў у дачыненні да нацысцкіх злачынцаў, якія былі задзейснены ў Халакосце падчас Другой сусветнай вайны. Калі проста выкрадаліся гэтыя самыя нацысты, ну і потым, адпаведна, з імі паступалі. І цяпер даволі вострае пытанне, у тым ліку ў Амерыцы, у амерыканскіх медыа, у амерыканскім грамадстве і сярод палітыкаў, гэта тое, што завецца не, ну, скажем так, ёсць тэрмін assassination, а ёсць паняцце кропкавае забойства. Вось тут ёсць розніца паміж гэтымі тэрмінамі. Assassination – гэта быццам бы вось такое забойства кепскімі хлопцамі, у той час як кропкавае забойства гэта хлопцамі добрымі. Вось прыклад такога забойства кропкавага, 20-й год, 3 студзеня, гэта Касем Сулеймані, камандзір корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі іранскай, якога
лічаць і справядліва лічаць архітэктарам вось усяго гэтага іранскага ўплыву у краінах блізкага ўсходу і ў Іраку, Сірыі, Хезбалла, Хамас, гэта вось зноўку Йемен, гэта ўсё было, скажем так, пабудавана па праекце і высілкамі Сулеймані. І вось яго забіў дрон амерыканскі падчас, дарэчы, папярэдняй кадэнцыі Трампа. І вось гэта выклікала вялікія спрэчкі. А наколькі добрыя хлопцы маюць права і наколькі гэта апраўдана, вось гэтае перайманне традыцыяў, звычак і інструментарыуму хлопцаў кепскіх. Бо калі добрыя хлопцы будуць карыстацца тымі ж інструментамі і паводзіць сябе так жа, вынік будзе адзін. Добрых хлопцаў не застанецца. Так што тут вось пытанне сапраўды складанае. І тут, я думаю, і у абмеркаванні гэтай тэмы вось у чаце нашага этэру, я думаю, там будуць розныя погляды, розныя пазіцыі, розныя падыходы да гэтай тэмы. Вось наколькі апраўдана забіваць сваіх апанентаў. Дарэчы, калі вяртацца да тэмы асасінаў, вось гэты ордэн нізарытаў, ісмаілітаў, які ўзнік у 11 стагоддзі на Блізкім Усходзе, фактычна, я тут не буду рэкламаваць гэты ордэн, я думаю, усе ведаюць, парыжскае адкрыццё парыжскай алімпіяды, там вось гэта адсылка да гэтага ордэну, калі персанаж у масцы займаецца паркурам з адной, скажем так, з аднаго выпускаў гульні Assassin's Creed. І вось гэтая дзяржава нізарытаў, яна забойства выкарыстоўвала ў першую чаргу як сродак самаабароны. Яна не была вялікай, яна не была магутнай, гэтая дзяржава. Фактычна гэта сеціва замкаў, раскіданых па тэрыторыі Ірану і Сірыі ў той час. І вось у нейкі момант яны зразумелі, што можна не мець вялікае войска, можна не губляць вялікія сродкі на абарону, а можна жыць забойствамі і пагрозамі тых, хто прымае рашэнне. І гэта, як высветлілася, дало вялікі эфект. Вось іх баяліся ўсе. І даволі доўга праіснавала, там вялікія імперыі рушыліся, а дзяржава асасінаў працягвала існаваць, пакуль манголы не паставілі кропку у ейным існаванні. І тут зноўку вялікая спакуса вось такімі кропкавымі ліквідацыямі, не губляючы вялікіх сродкаў, вырашаць свае праблемы, вось як забойствам Касема Сулеймані ці вось гэтая вядомая нам недаўняя аперацыя з пейджерамі, якая выклікала такое ажыўленне, у тым ліку ў нашых сацыяльных сецівах і шматлікія мемы. І зноўку вось пытаннічка, так, ці могуць добрыя хлопцы карыстацца такімі ж сродкамі. Вось хочацца, так, паказаць гэтым кепскім хлопцам, што гэта гульня, у якую могуць граць два бакі, так? Не толькі вы будете нам пагражаць, но мы вас достанем, бо у нас больш рэсурсаў, лепш фінансавання, лепш тэхналогіі, ніякія бункеры, ніякія двайнікі вас не выратуюць. Но зноўку тут пытанне, дзе месца для добрых хлопцаў ва ўсёй гэтай карціне. Ну вось я просто уставлю, было ж пэўны час такое меркаванне, яно можа і па сёння ёсць такое, што усе нашыя праблемы, ну маецца на увазе вот беларусаў, якія мараць пра нейкія змены там і гэтак далей, вырашыць адзін снайпер. То есть вы вот супраць такого падыходу? Так, конечно, дык, гісторыя супраць такого падыходу. Яна показывала, што забойство тырана не вырашае праблемы. Но зноўку, не ведаю, ці хопіць у нас часу і жаданне схадзіць яшчэ раз у старажытную Грэцыю, у канец 6 стагоддзя да нашай эры ў Афіны, дзе два такіх персанажа, як Гармодыус і Арыстагейтон, здзейснілі замах на тырана афінскага. У выніку яны яго не забілі, яны забілі ягонага брата, а поспеху не было, толькі ўзмацнілася тыранія і вось гэтыя рэпрэсіі супраць людзей, супраць афінянаў. І ў выніку ўсё ж такі тыранія пала толькі праз некалькі год,
І тое праз умешальніцтва вонкавых сілаў Спарта прыйшла, разбіла гэтага тырана, вось прынесла афінянам свабоду быццам бы. Ну і вось гэты вобраз Гармодыюса Арыстагейтона афіняне прыўвазнеслі. Першыя тыраназабойцы ў гісторыі, дарэчы, скульптурны помнік ім, ён зрабіўся прататыпам для помніку рабочага і калгасніцы ў Маскве аўтарства Мухінай. Вось яны гэтак жа стаяць, хто мае магчымасці, можа, бываў у Неапале, неапалітанскі археалагічны музей. Там стаіць мармуровая копія рымскіх часоў гэтага помніка, і вось добра бачна, як гэтыя два чалавекі, яны вось уцелаішваюць гэтую прагу чалавека да свабоды, да барацьбы супраць тыраніі. І зноўку вось гэтая фраза, якая прыпісваецца Бруту падчас забойства Цэзара, «Sic semper tyrannis», так заўжды будзе з тыранамі. Яна вось была ўзнята на шчыт прыхільнікамі такога індывідуальнага тэрору і ліквідацыі фізычнай тыранаў, што потым было абвергнута гісторыяй. Ну, па-першае, Цэзар там, Брут не прамаўляў гэтую фразу, гэта больш позняя фантазія. І забойства Цэзара не выратавала Рымскую рэспубліку. Яна якраз знікла падчас пераемніка Цэзара, Октавіана Аўгуста. І ў далейшым таксама яна не прыносіла эфект. Вось магу як ілюстрацыю прыгадаць забойства Абрахама Лінкальна, прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, акцёрам Бутам. Дык Бут пасля стрэлу у Лінкальна казаў «Sic semper tyrannis». То бок ён таксама ставіўся да Лінкальна як да тырана. І вось гэта, скажам, чалавечае ўяўленне, хто ёсць тыранам, яно ж вельмі індывідуальна. Гэтак можна застрэліць самага вялікага дэмакрата. Зноўку забойства былога прэм'ера Японіі Сіндза Абэ. Яго ж таксама забіў вось гэты самотнік, які думаў, што Абэ там ледзь не рэптилоід. Ці прадстаўнік секты таталітарнай, кіраўнік гэтай секты. Вось тое, што я казаў на пачатку. Калі фармуецца вобраз ворага актыўна, і вось гэты вобраз прывязваецца да пэўнай персоны, пэўнай асобы, палітыка, там, інтэлектуала, журналіста і гэтак далей, гэта выклікае рызыку не столькі з боку, можа, дзяржаўных нейкіх службаў, дзяржаўнага тэрарызму, а чыннікі з боку індывідуумаў, у якіх неустойлівая псіхіка, якія могуць павесціся, вырашыць, што вось я зараз заб'ю і вырашыцца ўсе праблемы, і здзейсніць гэтае забойства. Не. Забойства не вырашае праблемы. Масу можна прывесці прыкладаў, я ўжо прыводзіў шэраг гістарычных. Сюды можна і забойства дамініканскага дыктатара Трухілья прывесці ў гэты шэраг. Яго забілі, і што далей? Далей толькі горай зрабілася пры ягоным сыне. Ну і, власна кажучы, знішчэнне фізычнае, гэта хутчэй надае вобразу тырана, якога забілі, такі флёр пакутніцтва. І, адпаведна, у далейшым гэта можа прывесці да перыядычнага аднаўлення вось гэтага рэжыму, гэтай мадэлі рэжыму. Што, маўляў, вось добры чалавек, яго забілі злыдні, значыць, трэба нам неяк так вярнуцца да ягоных ідэяў. Дарэчы, вельмі добры прыклад – гэта гісторыя Пабло Эскабара, якога у Лацінскай Амерыцы пасля таго, як яго забіла паліцыя. Пабло Эскабар, хто не ведае, гэта адзін з такіх баронаў наркатрафіка, практычна асоба хрэстаматыйная і сімвалічная ў гісторыі наркабізнесу. Ён быў забіты паліцыяй падчас паліцэйскай аперацыі, і цяпер у Лацінскай Амерыцы фактычна культ узнік вакол гэтай фігуры. Вось ён як пакутнік загінуў ад рук гэтых злыдняў паліцыянтаў. Тое ж самае, калі там снайпер застрэліць якога-небудзь тырана,
хутчэй гэта будзе не пашана снайперу, гэта будзе культ тырана, пачатак культу тырана, і палёгкі ніякай не будзе. Ну бачце, Сталіна не забілі, але культ тырана у гэтай вот расіюшке, якая оказывается нават вось гэты свой сімвал, гэты помнік свой мухі наскрала, нічога не могуць самі прыдумаць, все крадуць. Так вот ўсё-таки культ гэты на расіюшке там расшыраецца, помнікі ставяць. Але давайте на завяршэнне да сённяшняга дня і да наших актуалій. Вось добрую такую думку выказаў Лейба. Чаму добрая? Таму што яна вот акурат такі як мінімум некалькі таких вось пытанняў нараджае. Лейба піша: калі ў дэмакратычных сілаў не будзе асабістай службы бяспекі, то ўсе гэтыя сілы перадушаць як куранят, аднаго за адным. І вось тут адпаведна два пытанні. Ці было такое, ці стваралі вось нейкія там сілы, якія вымушаныя былі з'ехаць са сваёй краіны, ну то есть з'язджалі ж таксама часам масава, ну як пасля той же самай пераварота у Расіі ў 17 годзе, колькі белай гвардыі, умоўна кажучы, з'ехала. Шмат. Вот ці было такое прыклады стварэння сваёй службы бяспекі, каб вот этих вот розных засланцаў ад рэжыма выяўляць. І сёння у нас ёсць такая магчымасць? Значит, ну, безумоўна, такія службы ўтвараліся. Можа, не столькі гэта тычыцца расійскіх мігрантаў. Там не было такіх цэнтраў моцных эміграцыі, якія б, ну, па-першае, патрабавалі такіх органаў. Ну і па-другое, каб яны гэтыя органы рабіліся вядомымі. Я думаю, яны былі абавязкова. Больш вядома пра украінскія органы, якія супрацоўнічалі з спецслужбамі заходніх краін, но мы ўжо ведаем, яны не здолелі прадухіліць вось гэтыя забойствы таго ж Бандеры. Існавалі падобныя органы і ў серадзе лацінаамерыканскай міграцыі 70-е, 80-е гады, гады аперацыі «Кандор». Бачым, што не дапамагло. І што тычыцца нашых часоў і нашых дэмакратычных сілаў, я, шчыра кажучы, не ведаю, ці ёсць такія захады, ці спрабуюць нешта зрабіць. Можа, нешта існуе, но мы ведаем, што ёсць супольнасці былых сілавікоў беларускіх, якія, я не думаю, што ігнаруюць пытанне бяспекі. І у тым ліку вядомы выпадкі, калі менавіта дэмакратычныя сілы выкрывалі вось гэтых агентаў, людзей, якія выконвалі заданні беларускіх спецслужбаў расійскіх, і паведамлялі пра іх спецслужбам адпаведна тых краін, дзе тыя дзейнічалі. Што тычыцца вось сістэмнай, скажем так, цэнтралізаванай службы, ну, пра такое мне невядома, і тут, канешне, будзе шмат перашкодаў на шляху ўтварэння такой службы. Я ўпэўнены, што пытанні ўздымаліся. Пытанні такія ўздымаліся, абмяркоўваліся. Не ведаю вынікі, но вось з майго пункту гледжання і так па назіраннях за тым, што адбываецца, будуць, канешне, запярэчанні з боку сілавых структураў тых дзяржаў, тых краін, дзе знаходзяцца вось прадстаўнікі дэмакратычных сіл у Беларусі, бо ніхто не захоча, каб на ейнай тэрыторыі дзейнічаў нейкі падобны орган, нейкая падобная арганізацыя. Бо за ёй цяжка сачыць, цяжка кантраляваць, і калі яна выйдзе з-пад кантролю, гэта будзе, канешне, не надта добра. Так што рызыкаваць тут ніхто асабліва не захоча. Хутчэй за ўсё прапануюць вось там дзяліцца інфармацыяй, дзяліцца назіраннямі, дзяліцца нейкімі фактамі, якія там выклікаюць падазрэнні. Вось, но можна казаць, што актыўнасць, канешне, беларускіх спецслужбаў, но ўсё ж такі ў большай ступені расійскіх спецслужбаў, яна даволі высокая. За мяжой і ў Літве, і ў Польшчы. Вось гэта зноўку адсочваецца мясцовымі спецслужбамі. І ў першую чаргу зноўку краіны, дзе знаходзяцца беларусы, яны
разлічваюць на свае сілы. Тут ёсць жа яшчэ адзін момантик, гэта вось гэтая параноя, так, якую любіць разганяць, напрыклад, Пазняк, што ўсе агенты, нікому нельга верыць, мне можна. І тут зноўку пытанне, што больш бяспечна і што больш карысна для дэмакратычных сілаў, гэта жыць вось у гэтай параноі і бачыць у кожным там суайчынніку, суразмоўцы, там калегу, вось партнеру па працы, шпіёна, агента, ворага, ці ўсё ж такі ставіцца з даверам, хоць і з рызыкай, што сапраўды хтосьці апынецца вось гэтым самым агентам. Я б усё ж такі абраў другі варыянт, без параноі. Вось, калі больш даверу да сваіх людзей і менш вось гэтай крытыкі, калі выкрываюць якога-небудзь агента, ну як было вось гэтай чорнай кнігай Беларусі, з якой таксама раздулі там гісторыю, што ўсё там, канечне, яны адмыслова гэта ўсё зрабілі, маецца на ўвазе офіс, кабінет, і у выніку-то куды больш шкоды і куды больш стратаў і іміджу і дзейнасці дэмакратычных сілаў прынесла менавіта гэтая параноя, чым сам факт раскрыцця чалавека, ну, вынікі дзейнасці якога невядомы. Там, канечне, кажуць, ён нейкія базы дадзеных даных перадаў, но гэта цяпер зноўку звернем увагу улюбёная тэма спецслужбаў. А вось гэтыя там пракалоліся, зрабілі рассылку, і мы там тысячы людзей пабралі. А дзе доказы? Няма ж доказаў. То бок проста можна казаць, вось зноўку, гэта гібридная барацьба, дзе не трэба нікога збіваць, дзе не трэба нікога забіваць, просто закидываешь вось гэты фейк, любую лухту, галоўнае, каб яна працавала. Там яе падхопліваюць і агенты, якія працуюць у сацыяльных медыа, падхопліваюць карысныя ідыёты, іх жа таксама не трэба спісваць з рахункаў. Вось, і ў выніку дэмакратычныя сілы, апазіцыя больш атрымліваюць шкоды, чым ад любой іншай дзейнасці. Так што вось я прапаноўваў без параноі. Ну, без параноі, але тым не менш, толькі што вас таксама выкрылі. Вот смяяліся над Пазняком, там все вакул, там агентура і маргінез. Але Сірано де Баржэрак піша: такія размытыя філасофскія размовы, дзе ўсё валіцца ў кучу, змешваюцца злачынцы і незлачынцы, зусім несумяшчальныя сітуацыі, вельмі дрэнныя. Карацей кажучы, агентура, гаспадар Еўген. Так, таму я супраць параноі. Вось, каб не замінала нам дзейнічаць, працаваць, рабіць нашыя высновы, дзеліцца назіраннямі, зноўку і дапамагаць рабіць свае выбары беларускаму грамадству. Дзякуй вялікі. Ну, думаю, што акурат такі пра выбары, от мы з вами как-то вот мало увагі ім надалі на фоне того, что адбываецца, калі казаць тут пра нейкія выбары. Ну, выбары не выбары. Дарэчы, вось такі Поппер, такі вот даклад ёсць добры ад Белпола. Ён, дарэчы, ёсць у іх на таксама на сайце, на старонцы наконт гэтых так званых выбараў і чаго ад іх чакаць, і як да іх рэжым ужо падрыхтаваўся. Так што можна пацікавіцца, а мы паглядзім, можа быць, мы сапраўды нейкім чынам гэтую тэму закранем у нашых размовах, але тэмаў сапраўды шмат. Па сваёй завядзёнцы звалім усё ў кучу, навядзём філасофскага туману і будем разважаць з пункту гледжання гісторыі, глядзець на падзеі сённяшняга дня. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадваю, з намі ў рэгулярным эфіры раз на 2 тыдні маяніст, кандыдат гістарычных навук, гісторык Еўген Красулін. Да сустрэчы. Дзякуй. Наступны раз праз тыдзень. Жыве Беларусь. 2. Жыве вечна.